самого серця Європи. Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце і на канале YouTube. 1 чэрвеня на грамадскага актывіста Пятра Маркелова у маскоўскім РУС Мінска склалі протакол за парушэнне парадку правядзення масавых мерапрыемстваў. Самае цікавае ў тым, што складзены гэты протакол быў на падставе фотаздымка, якога міліцыянты знайшлі дзесьці ў нетрах глобальнай сеткі інтэрнэт. Ну, гэтага хапіла, каб не толькі скласці протакол, але і 3 сутак пратрымаць хлопца у следчым ізалятары і пасля ў панядзелак праз 3 дні накіраваць справу і яго разам са справай у суд, дзе суддзя на поўным сур'ёзе разглядаў гэтую адміністрацыйную справу. Сёння паспрабуем прааналізаваць гэтую сітуацыю разам з юрыстам Паўлам Сапелкам і героем гэтай усёй гісторыі Пятром Маркелавым. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Добрый дзень. Павел, у мяне першае пытанне будзе да вас як да юрыста. А ўвогуле, ці можна складаць протакол, хай сабе і заводзіць там адміністрацыйную толькі справу, а не крымінальную, дзякуй Богу, але на падставе вот недзе ўбачанага фотаздымка? Ну, проблема в том, что законодательство, определяющее порядок проведения массовых мероприятий, а фишечка этого законодательства в том, что даже одиночный пикет является по белорусскому закону массовым мероприятием, настолько расплывчатое и настолько широко охватывает разного рода способы выражения мнения, осуществления свободы собраний, что в принципе подвести под правонарушение можно практически любое проявление активности граждан. Ну, я разумею, да, вось ідзе міліцыянер, убачыў, што я стаю там з нейкім плакатам пад вакном, на якім напісана там «Кахаю цябе там Наташа», і ўсё, ён вырашыў, што гэта пікет, і затрымаў мяне. Але тут жа ж ніхто нікога не бачыў на відавоку, а бачыў толькі нейкі фотаздымак и справа. Ну, давайте вспомним некоторые уже ставшие историческими случаи, когда протестовали мягкие игрушки Павла Виноградова, когда протестовали птички в клетке с витебскими активистами. Тогда тоже, в принципе, не было в классическом смысле проведения пикета или еще какого-то массового мероприятия. Но, тем не менее, судебная практика пошла по тому пути, что такого рода способы выражения мнений и такого рода способы проведения мирных собраний, они все-таки стали предметом рассмотрения судов, и по этим делам были вынесены решения о привлечении людей к административной ответственности. Это, можно сказать так, можно у пэўным сэнсе халтурыць супрацоўнікам праваахоўных органаў, навошта там дзесьці хадзіць і сачыць за выкананнем, ну, хотя бы вот дадзенага артыкула аб масавых мерапрыемствах дастаткова. Ну, зараз же ж у нас усе любяць там дзесьці фоточку запосціць в Инстаграм, у Фейсбук, яшчэ куды-нибудь. Сядзі, праліставай, о, убачыў нешта, нормально, под артыкул падыходзіць, пойдем-ка складаць протокол. Ну, я бы, наверное, сделал другой акцент на этой ситуации. Это не совсем халтура сотрудников милиции, потому что просматривать тысячи, сотни тысяч аккаунтов – это труд, наверное, посложнее, чем охранять улицы города. Это я бы скорее говорил о том, что власть сейчас применяет любые формы и обращает внимание, любые формы подавления любой активности и обращает внимание на любые проявления этой активности. То есть прекрасно сейчас уже понятно, что выйти на площадь и стать с плакатом, тебя увидят там 100 человек, может быть 1000, и
если ты выйдешь на большую площадь, какой-то большой праздник, тебя может увидеть 100 тысяч человек. Но если ты выйдешь в интернет с фотографией, тебя могут увидеть миллионы. Таким образом, может быть, это стало куда более опасным орудием, при помощи которого можно высказать свое мнение. И именно поэтому на такого рода способы высказывания мнения стали обращать внимание органы охраны правопорядка. Пётр, расскажите, як 1 чэрвеня у мінулую пятніцу разварочваліся падзеі? Вось вы сядзіце, п'еце там каву з гарбатай і што? Ну, прыкладна половина 10 меня по тэлю спадар Сергей Астаф'еў запрасіў на такую размову. Ён звычайна запрашае на размову тых, каго ён пабачыў у інтэрнэце. То бок такім жа чынам ён запрасіў актывістку Віку Беран, якая зрабіла серыю здымкаў, якія накіраваныя супраць той заявы МУС наконт сцягу, які вывесіла амбасада Брытаніі. Ну, я, в прынцыпе, пайшоў, бо раней хадзілі таксама іншыя людзі, Вячеслав Куснераў хадзіў, на яго склалі пратакол, але потым адпусцілі. Ну, я так наіўна пайшоў на размову на гэтую. Эта размова цягнулася, ў прынцыпе, 74 гадзіны, калі лічыць з таго моманту, калі я зайшоў у будынак РУС. Вот прыйшлі вы, і што далей? Вот як адбывалася там? З вамі сапраўды хацелі пагаварыць, нейкую там тлумачальную размову правесці, ці канкрэтна было прыкладзена: о, ты хлопец папаў? Не, адразу, натуральна, меўся намер на тое, каб скласці на мяне пратакол. І размова, она велася толькі для таго, каб вызначыць, што пісаць у гэтым пратаколе. Скажам, вызначыць, што пісаць як мэту гэтага нібыта масавага мерапрыемства. Ці вызначыць нейкія іншыя абставіны, якія маглі б узмацніць гэты пратакол. То бок я гэта ведаю, таму, ў прынцыпе, ніякай інфармацыі такой не даваў і казаў, што ну, я нічога не ведаю, парадак не парушаў, закон не парушаў, ввогуле паслухмяны грамадзянін і патрыёт. Такім чынам, ну вот было гэты следчы, ці хто ён там оперупаўнаважаны, вам прад'явіў здымак і сказаў, што вось, Пётр, сведчанне таго, што вы здзейснілі правапарушэнне, ці як это ўсё ж такі было? Так, гэта былі раздрукаваныя на паперы скрыншоты з смартфона таго артыкулу на The Village, дзе напісана, што актывіст правёў пікет. Вось ён паказвае, кажа, пазнаеш сябе, як бы, ну і распытвае, натуральна, пра падрабязнасці нібыта пікету. Ну, ты сказаў адразу, што не было ніякага пікету, і гэта фота, ну, как бы, невядомая, фальшыўка, зробленая ў Польшчы, ці што, ці як? Ага, ну тут была такая задума, як бы яна трошку не здзейснілася до конца, бо мы хацелі ўсё ж такі, каб асудзілі мяне, прасудзілі штраф, лепш, конечно, чым суткі. Вось, бо гэта было б, як бы, ўжо даведзеная до конца справа, якая показывала, што у нас не толькі міліцыя абы чым займаецца, вышукваючы гэтае нібыта масавае мерапрыемства ў інтэрнэце, але таксама і суды, якія, в прынцыпе, без дастатковай колькасці рэальных доказаў могуць прызнаць чалавека вінаватым. Ну, да размовы з гэтым вот правакатарам мы вернемся крыху пазней. Павел, ўсё ж такі цікава, от тэлефануе нейкі міліцыянер, запрашае на размову тлумачальную у РУС. Як сябе трэба паводзіць? Ну, здесь однозначного рецепта нет. Теоретически человек может высказать все, что у него наболело, прямо начиная вот с самого начала визита. Нет, ну, в принципе, если... Ну, адны кажуць, просто выбачайце, што перабываю, што тэлефонны звонок не з'яўляецца падставай для того, каб ты прыйшоў абавязкова. Маўляў, давайте мне позву, и я тады до вас приду. Да, это один из способов поведения. То есть, если у вас целью стоит затянуть первое свидание, то, конечно же, стоит потребовать выдачу повестки. Ну, в принципе, мы... Правозащитники всегда рекомендуем требовать повестку, потому что очень часто после таких вот вызовов под предлогом составления протоколов люди становились жертвами разного рода провокаций, когда просто там начинались какие-то беседы оперативного характера, когда людей пытались склонить к сотрудничеству
насильно склонить к сотрудничеству с правоохранительными органами. Ну, поэтому, да, конечно, лучше это, пускай это будет повестка, которую будут знать ваши друзья, знакомые, близкие, и они же будут знать о том, где вы находитесь, и цель того, в связи с чем вас вызывают. Цель той встречі. Ну і з власного досвіду я б так само додав, що все ж таки, напевно, не варто ходити особливо у п'ятницю, бо коли ти йдеш, ти якби сам де їх йдеш, і вони вже не мають потреби тим, як викликати там команду вартовників, щоб вони вартували тебе для виходу з хати. Ти якби сам де їх йдеш. Це моя була така дурна помилка, і в принципі я не раю її повторати і не ходити. Дурная помилка, що пішов, чи дурная помилка, що пішов у п'ятницю? Ну, в принципі, вони можуть і раніше, так. І відбувалося, коли, скажімо, після тої акції за декриміналізацію, вони, правда, для дому схопили, але потім просто змістили у ЦИП на ніч і зранку був суд. Тому, в принципі, вони у будь-який день можуть зробити те ж саме, тільки що суд не буде відкладатися до понеділка, а буде, скажімо, у той же день чи на наступний. Не, ну если целью совершить провокацию было именно Атрымаць як мага большее покарание, то, конечно, надо было бы идти в ту самую пятницу, потому что иначе это было бы не так ярко, и вы бы провели не 3 суток. Але тады, магчыма, на мяне б сказалі протокол. Потым у маю адсутнасць таксама мяне пасудзілі. Далі штраф, скажем, ці суткі. Это было бы уже больш цікавай, скажем, подставай Ну, для... да, кстати, это достаточно частое явление, когда протоколы составляют просто в отсутствии так называемого этого лица, в отношении которого ведется административный процесс, а зачастую и сами суды проходят в отсутствии этих людей. И они уже только потом, постфактум, узнают о том, что столкнулись с Фемидой так вот заочно. Да, про гэта такое сутыкненне завочнае з Фемідай могуць расказаць шмат нашы лідары апазіцыі дэмакратычных сіл. Павел, яшчэ вот цікава, наколькі гэта, ну я не ведаю, адпавядае усім гэтым, я не ведаю, там закону аб міліцыі ці яшчэ там чым маральным хаця бы там нормам, калі чалавека клічуць на размову, а па факце не паспеў ён прыйсці, як на яго тут жа пачынаюць складаць протакол. Вот ці павінны адразу папярэджваць, што вы будете там, будзе разглядацца справа там такая-то, там высвятляцца нейкія нюансы, парушэнні вамі заканадаўства, ці яшчэ што так на размову. Ну вот чалавек ідзе на размову, а можа яму трэба было загадзя з сабой, вот як это робіць Дашкевіч, торбачку браць, ведаючы, што ён там суткі правядзе. Не, ну давайте говорить о том, что этот случай – это не очень удачный вариант обсуждения этой проблемы, вот именно того вопроса, который вы задали. Потому что теоретически, может быть, действительно, если бы в первых же строках разговора было сказано о том, что это просто фотография и просто фотошоп, то, может быть, этот визит и закончился бы именно разговором. Поэтому, ну, обсуждать дальнейшее поведение сотрудника, мне кажется, сложно. Возможно, он и планировал таким образом сначала выяснить, что это такое, а потом уже осуществлять какие-то, при наличии там, признаков административного правонарушения, осуществлять какие-то действия в связи с подготовкой административного дела. Дзякуй вялікі, мы перарываемся на невялічкую паузу. Зараз выпуск навінаў на Еўрарадыё. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. У мяне ў гасцях юрыст Павел Сапелка і грамадскі актывіст Пётр Маркелаў. Слухайце, не адыходзьце далёка. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Глыток, шанец, лепшы квіток, шклянку салодкай вады рушыць толькі на ўздым. Як боль, так не міне, голос
просіць мяне, дай моц не стаць у журбе, дай зноў прагнуць цябе. Ведай, што твой супакой толькі разам са мной. Еврорадио. Новины наша справа. 15:20. Добрый день. При микрофоне Лиза Кучаравая. Запрашаю на кароткі інфармацыйны выпуск навінаў. Актывісты пікетуюць рэстарацыю ля Курапата. У скандальна вядомы рэстаран «Поедем, поедем» сёння пачынае прымаць гасцей. Пра гэта палітык і абаронца Курапатаў Павел Севярынец паведаміў у сваім фэйсбуку. Цяпер ля рэстарана каля 10-15 чалавек. Гэта між іншага палітык Павел Севярынец, актывісты Маладога фронту ды іншыя грамадзянскія актывісты. Яны скандуюць рэстарану на костках не кабак, а музей. Павел Севярынец прыкладна 15:15 паведаміў, што рэстаран наўрад ці сёння адкрыецца, але пакуль актывісты не разыходзяцца. Нагадаем, што ўжо некалькі дзён трывае пратэст супраць адкрыцця побач з Курапатамі рэстарана «Поедем, поедем». І да іншых тэмаў. Выплату дарожнага збору могуць адвязаць ад праходжання тэхагляду. З такой ініцыятывай выступае Міністэрства транспарту і камунікацый. У трэцім квартале гэтага года стане ясна, які варыянт будзе абраны. А з 1 студзеня 2019 года сістэма аплаты дарожнага збору зменіцца. З праблемай тэхагляду беларускія ўлады сутыкаліся пасля ўвядзення дарожнага збору. Гэты збор неабходна заплаціць перад тэхаглядам. Многія аўтамабілісты сталі ігнараваць тэхагляд, каб не плаціць дарожны збор. Штраф за адсутнасць тэхагляду нашмат меншы, чым сума дарожнага збору. На продаж выстаўлены культавы магазин Мінска «Універсам Цэнтральны». Кампанія «Уладальнік» хоча прадаць «Універсам» амаль за 10 мільёнаў долараў. Прадавец кампанія «НП Сервіс» адзначае выключнае размяшчэнне аб'екта. У дзень тут праходзіць 60-70 тысяч чалавек. А больш інфармацыі запрашаем чытаць, слухаць і глядзець на euradio.fm. Рухайся з намі. Еврорадио. Вітаю слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Наш стрым можна глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. На сённяшнім нашай размове мы абмяркоўваем судовы працэс над Пятром Маркелавым з нагоды фотаздымку яго нібыта пікету ля будынку Міністэрства ўнутраных спраў. Мае сённяшнія госці сам Пётр Маркелаў і юрыст Павел Сапелка. Пётр, мы ўжо высветлілі, што насамрэч пікета ніякага не было, фота было фальшыўкай. А хто гэтую фальшыўку скляпаў, як кажуць? Я? В принципе, я был за день до того, как опубликовать этот здымок, я был ля будынку МУЗ. Я зрабіў, в принципе, этот здымок вось там. Так само у меня есть здымок, где я на гэтым жа фоне, але без гэтага баннеру. І гэты здымак ты вот сам так як кажуць, адфоташопіў, уклеіў да будынка сябе з плакатам і выставіў на сайце. Якая мэта была гэтай акцыі? Натуральна, тут некалькі месаджаў. Па-першае, это тое, што заблакавалі наш веб-сайт Legalize Buy. Мы спачатку заблакавалі адзін веб-сайт, потым яны заблакавалі цэлы сервер, дзе знаходзіцца каля 300 веб-сайтаў па дадзеных хостынг-кампаніі. Другі месадж это тое, натуральна, што было гэтае выказванне Міністэрства ўнутраных справаў і якое не адпавядае як бы этычным нормам, якое спрыяе гвалту дачыненні да гэтай уразлівай групы ЛГБТК. Вось. Таксама, в прынцыпе, это кажа пра тое, што міліцыя не займаецца рэальнымі гвалтоўнымі злачынцамі, но не шукае, скажем, тых, хто крадзе рэчы, ці тых, хто там гвалтуе. Ну, не будзем ужо так казаць, ўсё ж такі шукае, можа быць, не заўсёды знаходзіць, но ўсё ж такі. Ну, яно не звяртае увагу на хатні гвалт, на шматлікія праблемы, а займаецца вышукваннем вось гэтага пратэсту там, дзе яго сапраўды няма, там, дзе не было масавых мерапрыемстваў. Таксама гэта кажа пра тое, што, в прынцыпе, суд не можа
прыняць рашэнне такое самастойна не можа закрыць эту справу. Ён накіроўвае на дапрацоўку, хоць відавочна, што за это 3 дні, пакуль я сидзеў у ізалятары, не было ніякіх доказаў, і доказы не знайшлі. Ось. Мы ўжо ведаем з вашых слоў, што мэтай канчатковай было, каб вас у выніку асудзілі за гэтую нібыта акцыю. А як усё ж такі, якім чынам выкрылася тое, што здымак несапраўдны? Што говорится, царь-то не настоящий. Ну, що, коротше, цікаво було поглядіць просто на твар той судді, яка мяне судзіла, каб яна ўжо вынесла гэты прыгавор, каб яна паглядзела, каб даць ёй у рукі гэтыя 2 здымкі, каб яна паглядзела, што ў прынцыпе яна беспадстаўна толькі што вось асудзіла невінаватага чалавека. Вось, я просто упершыню як бы паведаміў пра тое, што гэта фейк на старонцы ўласнай, дзе выставіў абодва фотаздымкі. Так, а як стала раней это ўсё вядома? Хто сліў інфармацыю? Каму стала вядома? Пра што? Ну, у суде ўсё ж таки суд не прыняў канчатковае рашэнне, так я так зразумеў, што ўжо ў суде стала вядома, зразумела, што гэта было здымак несапраўдны. Не, у суде мы хавалі, як бы, там да апошняга не казалі ні суддзі, ні міліцыянтам пра тое, што гэта фейкавы здымак, таму, пэўна, нешта заўважылі, што як бы людзі прыйшлі і нечага чакаюць. Ну, ведаеце, шмат на якія судовыя пасяджэнні прыходзіць шмат людзей, але гэта не перашкаджае нават у сумнеўных такіх сітуацыях выносіць прысуд суддзі. Ну, тады, магчыма, можна казаць пра тое, што суддзя ўсё ж такі не такая не самастойная адзінка, і, магчыма, ўсё ж такі ёй не дазваляе нейкая тыя як бы крошкі сумлення ці тыя крошкі працоўнай як бы вартасці рабіць такі прысуд ввогуле беспадстаўна, без аніякіх доказаў рэальных. Ну чаму, доказ жа ёсць. Вот, спадар Павел, ўсё ж такі здымак, фотаздымак чалавека, які праводзіць адзіночны пікет. Наколькі я разумею, ўсё ж такі па нашым заканадаўстве гэта ўжо доказ, на падставе якога можна прысудзіць тое, што там належыць у адпаведнасці з заканадаўствам. Ну, знаете, для этого, в принципе, есть процессуальное законодательство, и это процессуальное законодательство в том числе описывает порядок получения, изъятия, хранения, закрепления доказательств. И если речь идет об уголовных делах, это более сложные принципы и правила. Если речь идет об административных делах, может быть, где-то менее сложные, но тем не менее общее требование таково, что доказательство должно было получено быть процессуальным образом. То есть, ну, фотоснимок, если так абстрактно говорить, не применительно там к данному случаю или вообще в целом к рассмотрению дел по мирным собраниям, фотоснимок теоретически может быть доказательством, но орган, ведущий административный процесс, должен принять все меры к тому, чтобы это доказательство прошло определенную там степень проверок и верификации. То есть этот снимок нужно изъять с носителя, носитель изъять из того устройства, на котором был сделан снимок. Ну, то есть, если пройти вот эту вот всю дорожку, так сказать, то опросить там хозяина этого носителя и этого устройства. И теоретически можно тогда говорить о том, что снимок является доказательством какого-то события. Атрымліваецца, што нечага просто не хапіла з таго, што вы пералічылі, і таму суд прыняў такое рашэнне отправить справу на допрацоўку. Я бы сказал так, что если чего-то из этого не хватает, то это доказательство по крупице, по чуть-чуть утрачивает свою ценность. И если вы изъяли фотоснимок не с носителя, на который он там был помещен непосредственно, то есть с фотоаппарата, с телефона, да, то это уже возникает вопрос, а не является ли это тем самым поддельным фотоснимком. Вот, ну, я не буду за судью отвечать, но очевидно какие-то, может быть, и возникли сомнения, связанные с
процессуальным порядком получения этого доказательства. Я думаю, тут яшчэ адзін ёсць фактор, бо ўсё ж таки яны указывалі на тое, што гэты артыкул быў змешчаны на сайце Дведа, што бок на сайце медыа, так, онлайн-выдання. І там было напісана ў загалоўку, што актывіст правёў пікет. То бок фактычна, калі да мяне звярталася журналістка па каментар, я не сказаў, што пікет быў, але таксама я не сказаў, што яго не было. То бок я так зманю троху, так? То бок тут таксама, у прынцыпе, пытанне, што я падмануў, натуральна, журналістаў, якім не паведаміў пра тое, што гэта не сапраўдны здымак. То бок гэта яшчэ адзін такі фактар, што, у прынцыпе, калі ўсе медыа напішуць, што гэты пікет быў, што таксама нікому не верыць. Тут яшчэ іншы момант, вот, спадар Павел, мне вот цікава ваше меркаванне з юрыдычнага пункту гледжання. У журналістаў ёсць такое паняцце як, ну, ці факт-чекінг альбо верыфікацыя, потому што трэба заўсёды, асабліва ў сённяшніх умовах, правяраць усё. І нават ёсць адпаведныя праграмы для праверкі сапраўднасці фотаздымкаў, дзе ты падгружаеш у праграму фотаздымак, і ён тебе паказвае, на якім месцы ён быў зроблены, на якую камеру ці тэлефон, што на гэтым дае Google Map, дае карту, дзе паказвае, што ў гэты момант на гэтым месцы было. Загрузіў гэты здымак у праграму, паставіў пэўную кропку, там даўжыня шырына, і паказалі, што ў гэты час каля МУЗ не было ніякага Петра Маркелова. І ўсё, і справа рассыпалася. Чаму вот так вот? Гэта павінна рабіцца вот па судовых усіх, па дакладней следчых вот этих працэдурных пытаннях, ці ўсё ж таки вот дастаткова так взять здымак, нешта там напісаць протакол і адправіць справу ў суд? Ну, вы тут сразу две проблемы затронули, и проблему качества проведения административного процесса и проблему качества подачи информации. И если, в принципе, ту часть, которая касается качества проведения административного процесса, я уже в общих чертах описал, то нельзя не сказать о том, что и качество подачи информации у СМИ тоже иногда вызывает вопросы. Мы вот с коллегами очень часто обсуждаем эти моменты и приходим к выводу о том, что да, сейчас, конечно, век высоких скоростей, и выигрывает тот, кто быстрее подаст информацию, тот, кто быстрее подаст живую, интересную информацию. Но это, соответственно, налагает определенного рода ответственность и на СМИ тоже. Потому ну, что... Давайте пакуль не журналистов да. Подначивать, а про милицию поговорим. Ну, милиция. Милиция полагает, что она доказала совершение правонарушения с учетом отсутствия возражений лица, в отношении которого ведется административный процесс. Ну, были, возражения были, на самом деле. Я казав, что метами было, что я закон не порушал, просто я не казав докладно, что это фотоздымок фейковый, але натурально я повторял шмат разов, что я закон не порушал, что по формальных прикметах это отмова от того, что отмовление того, что был факт пикету. Ну, я же говорю, я не возражаю против того, что милиция тоже поспешила в документировании своей позиции, что, конечно же, если надо было бы разбираться, когда, в какое время, при каких обстоятельствах совершалось это предполагаемое правонарушение, и тогда, конечно, были бы результаты другими. Но, на мой взгляд, это не так важно на самом деле. Важнее то, что в целом милиция, как представитель госоргана, нарушает право на свободу выражения мнений. Пётр, все ж таки была такая мэта давесці ситуацию до абсурду, каб не толькі протокол склали, справу ў суд накіравалі, але каб і суд вынес карны прысуд. Суддзя, ну не ведаю, там нешта заподозрыў, нешта там сапраўды нейкія там былі недапрацоўкі, адправіў справу на дапрацоўку. І вот усплывае інфармацыя, што фотаздымак фейкавы. Навошта гэта было рабіць? Калі мэта было давесці справу до конца, трэба было маўчаць до конца, раптам вернуць ізноўку ў суд справу раз, і ты там на 2 гады на хімію.
Так, ну тут пытанне як бы не толькі ў тым, што у нас вельмі дрэнны закон пра масавыя мерапрыемствы, але ў прынцыпе пра тое, што не выконваюцца тыя нормы, якія замацаваныя ў працэсуальна-выканаўчым кодексе, так? То бок мяне затрымалі на 74 гадзіны фактычна. Ну, скажам, нормы яны выканалі, прыкладна трое сутак мне трымалі, але ці трэба было мяне трымаць, ці варта гэтае злачынства, не злачынства, правапарушэння таго, каб мяне абмяжоўваць як бы волі на гэты тэрмін, так? І таксама варта сказаць пра тое, што умовы утрымання ў ізалятары яны жудасныя, яны нечалавечыя, там няма ні мыла, ні туалетнай паперы, там кормяць як бы вельмі дрэннай ежай, кормяць рэдка, то бок пакідаюць людзей галоднымі на суткі ці болей. І так адбываецца з вялікай колькасцю людзей, якія праходзяць праз гэтыя установы. То бок тут факт проста ў тым, што я чалавек, які невінны, так, я 74 гадзіны правёў у такіх вось умовах, дзе сапраўды парушаюць правы чалавека, бо там вся тая сапраўды машына, яна накіравана на тое, каб знішчыць нейкія рэшткі чалавечай годнасці. Калі там людзі хворыя, ім дрэнна, яны просяць нейкай дапамогі, ім кажуць, не мае праблемы, так? Бо ты там абсалютна безабаронны, абсалютна як не чалавек, у тебя няма ніякіх правоў там. Ну, ўсё ж такі вот вернемся, справу не давёў трошку до конца. Ну так, это правда. Тым не менш, я так разумею, што застаўся яшчэ вінны, заплаціць мусіш за санаторыі там за 3 сутак. Ну вось тут яны ў гэты раз не прадастаўлялі ніякіх як бы квітанцыяў, то бок магчыма, я не ведаю, як гэта па законе, але магчыма яны просяць плаціць толькі ўжо пасля таго, як суд прызнаў чалавека вінаватым. То бок я знаходзіўся да суду, і моя віна не прызнаная, то бок я, пэўна, не павінен плаціць за гэта. Я не ведаю, як гэта па законе. Спадар Павел. Ну, во-первых, я призываю всех тех, чьи права нарушаются в местах несвободы, обращаться к нам, правозащитный центр «Весна», и составлять с нашей помощью жалобы и доводить до какого-то логического завершения эти истории. А во-вторых, ну, безусловно, если не признан виновным в совершении правонарушения, то не взыскивается стоимость питания за эти дни. Это... Ну, вот так, вот, значит, вас кормили, яшчэ там на халяву атрымліваецца. Что далей? Ужо прыйшлі да высновы, што здымак фэйкавы, вас трымалі 74 гадзіны беспадстаўна, атрымліваецца, былі парушаныя вашыя правы, ужо не бярэм такія дробязі, як адсутнасць мыла і туалетнай паперы. Вы будете нейкім чынам скардзіцца на дзеянні там міліцыянераў, следчага, які склаў пратаколы і гэтак далей? Ну тут сапраўды мы вырашылі, што гэты раз таксама будзем складаць скаргу пасля таго, як дачакаемся адказу ўсё ж такі канчатковага выраку суду, і будзем складаць скаргу на тое, што сапраўды я ўтрымліваўся без дастатковых падставах у гэтым ізалятары. Але, канешне, у нас вельмі шмат існуе парушэнняў у гэтай сферы, і ўвесь час проста няма рук, як бы, каб гэта складаць скаргі. Пэўна, будзем звяртацца таксама па дапамогу і да прафесіяналаў, якія гэтым займаюцца мэтанакіравана, каб гэта адбывалася хутчэй і сапраўды скаргі мелі нейкі вынік. Спадар Павел, не будзем ужо абмяркоўваць тэму, как сказаць, будучага магчымага вот этой справы, якая там пакуль што накіраваная на дапрацоўку, але перспектывы, да прыкладу, вот скаргаў, якія хоча накіраваць Пётр, наколькі яны тут у іх добрыя магчымасці, і ці будуць яны разгледжаныя, ці будуць прынятыя нейкія станоўчыя там ці рашэнні? Ну, если речь идет об условиях содержания, то, безусловно, эти жалобы направлять нужно, потому что именно такими жалобами формируются и реакции на эти жалобы формируются условия содержания, и это делать обязательно надо. Что касается в целом требования компенсации за незаконное задержание, то... Во-первых, это будет зависеть, конечно же, от итогового решения суда. Во-вторых, это будет даже при самом хорошем варианте решения суда тоже под большим вопросом. Ну, одним словом, в любом случае, я еще раз повторяю, что в правозащитном центре «Весна» мы занимаемся этими делами, и у нас рук на это хватает, поэтому приглашаем в случае, если
такие проблемы возникают к нам. Звяртацца да прафесіяналаў праваабаронцаў. Дзякуй вялікі. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. Абмяркоўвалі суд за фейкавы фотаздымак, які зрабіў Пётр Маркелаў. Мой таксама госць сённяшняга эфіра, юрыст Павел Сапелка. Слухайце Еўрарадыё. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.